СДМ у Мінську. З вами sdb.by News, Лізавета і Кирил. Як ви вже бачите, пройшла реєстрація. Зараз ви можете побачити перших удільників, які приїхали на СДМ, які вже реєструються. І зараз пропонуємо вам разом з нами пойти і кому-небудь запитати які питання на конт СДМ. Похвалений Єсус Христос, дівчата. Скажіть мені, як ваш настрой? Чудово. Дякую. Скажіть, що кого чекаєте в СДМ? Новых знайомств, поглублення своєї віри. І гэта цудоўныя дні, гэта будзе такі адпачынак пасля гэтых усіх серых будняў. Поглубление верно, на новое знайомство. Дякую. Нове знайомство. Дякую, вельми чудово. Дякую вам велике. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Дорогі удільники Салезіанських дні молоді, дозвольте мне наприкінці свого розважання пожадати вам, каб слово сьогоднішнього споткання, Пані, дай мне гэтай води, які відкривають зміст так само девізу життя святого Яна Боску і його послідовників «Дай мне душі», могли стати для вас молодих, яких ми називаємо поводле слов святого Папи Яна Павла II, будучині Костюла і будучині громадства, зробити гэтае слово сапраўдным викликом для самих себе, але так само і радостным обов'язком, каб формувати себе, каб самим, по прикладу самаранки, познавши любов Пана Бога, дзяліцца ёю з іншымі, бо любов гэта сапраўды тая живая, вечная вода. Каб імкнуцца папірацца ў жыцці зямным не толькі на тых каштоўнасцях і прынцыпаў, якіх прапануе сёння грамадства і якіх рэкламуе грамадства, але каб папірацца на прынцыпах і каштоўнасцях, які Jesús Христос вучыць сваім словам, а таксама сваім прыкладам. А таксама, каб усе мы навучыліся пакланяцца Богу у духу і ў правдзе цяпер и заўсёды, и на веки вечные. Амин. А можете вы сказать приблизную колькость? Сколько там приехало человек на КТ? Значит, офіційно, наколькі я ведаю, ось буквально там пару хвилин назад ми ще раз розмовляли, було у нас 121 удільник. А представники яких городов, не городов? Щиро кажучи, не ведаю докладно адкуль, але ведаю, што практычна з усіх з розных куткоў Беларусі. І гэта вось здесь і цешыць. І з Мёраў, там, з Віцебска, з Оршы, з Магілёва. То есть прыемна, што з розных куткоў. І нават, што нас цешыць не толькі салезіянскі парад. Ну, мы так само ад імя моладзі хотим подякаваць вам за тое, што арганізавалі такія сустрэчы, на якіх можна з'язджаць молодежь. За гэта моладзь, за гэта вялікі дзякую вам. Ведаеш, я скажу так, я, напэўна, падзяку прымаю, але хочу сказаць, што каб такое мерапрыемства адбылося, патрэбна вялікая каманда, якая будзе сапраўды цянуць, але і працаваць як адзін аркестр. І таму за мной стаіць вельмі вялікая каманда, таму нават я можа нават і не буду ставіць сябе на першае месца, каму трэба дзякаваць. Это тыя аніматары, тут асабліва з Мінска, на чале з Князем Павлам. Усім трэба дзякаваць, але ёсць і іншых шмат людзей, якія працавалі. Таму гэта цэлая каманда, якой мы павінны быць сёння вельмі моцна удзячныя, што тут ўсё адбываецца. Дзякую вялікі, гэта быў ксёндз Віктор. Вітаем на Салезіянскіх днях моладзі! На днях молоді у салезіянскім стилі з молитвой, радостью і з цікавими мероприємствами.
вы вось, напэўна, шмат дзе працавалі. І вот ёсць такое адрозненне нашай моладзі, яка была зараз тут, ад іншай другой. Вы можете штось сказаць? Наконт моладзі, я скажу, адрозненняў няма, бо моладзь заўсёды такая актыўная, можа і працаваць, можа і атрымліваць асалоду ад працы. І в этом сэнсе, я б сказал, тут вельмі добрая моладзь, такая, ну, не спіць, а размаўляе, працуе, і вельмі добра, што яны як бы адкрытыя да таго, каб кантактаваць з тымі, каго яны не вераць. Ось, а як ви лічыце, ось данное такое сусветнае кафе, на ваш погляд, як яно прайшло? І я вельмі задаволены сусветным кафе, яно было як бы сусветнае у тым сэнсе, што столькі атрымалі пытанняў і свет кожнага удзельніка чалавека таксама як бы быў у дыалогу са светам, ну, усёй групы. Я думаю, што у нас вельмі добрае файнае кафе. А вось калі, напрыклад, вам прапанавалі бы яшчэ, можа, прыехаць на вось нейкае такое спатканне, дзе шмат моладзі, вы бы сталі згодзіць. Ну, я думаю, што, канешне, я ўжо і сталы чалавек, але внутры я вельмі малады і заўсёды праца з моладзю для мяне асабіста мотивация к тому, як бы быть на пульсе часу и не заставаться каким-то там голым, недовольным. Вот это як бы такие, ну, обоюдно добрый процесс. Я сподіваюся, молоді цікаво со мною, ну, а мені з молоді вельми цікаво і добре. То есть вам все подобалось, да? Мне все подобалось. То есть я сделан для того, что молодь была активна. А ви що кількість молоді? Ну, я приблизно ведав, колькі буде. То есть, але мені цікаво, як тут ці селезяне всім гэтым керують. Щоб ніхто не розбрівся, нікого цікаво не йде, всі так активно діють, то есть це класно. А вось гледзячы на вось гэта сусветнае кафе, можа вы не вельмі шмат яго яшчэ чаго казалі сёння, але вось калі, можа, прапанавалі бы прыйсці, ну, нават паглядзець или яшчэ неяк паўдзельнічаць, вы прыйшлі? Ну, я пришел бы, калі б темы были больше тем, чем я цікавився, да, то есть оборона життя сім'ї. Конечно, я б хотів би такой больше акцента, які справді цікаві для молоді, тому що я лічу, що гэта думки про будущую свою, яны неразрывно повинны молоді звязаны быць все ж з сім'єю. І тому, калі б такі теми були більш сімейні, вони б больше таке ожидання. Дякую. І ми так само від sdb.by хочемо подарувати вам таку, не ведаю, як сказати, візитку. Тут є ссылки на наші соціальні сетки, на які ви можете зайти, поглядіти некие фотоздимки. І зависнуть. Ну і зависнуть. Ось. І, напевно, сподіваємося, що ще вас побачимо тут у нас. Добре, дякую. Дякую. Приємно так само бути з вами. Там туннеля нету.
цудоўна. Вось уже трэці дзень салезіянскіх дзён моладзі, перажываем все разам, радуемся, усхваляем Пана і дазнаемся штосьці новае. Так? Да, так, уже апошні дзень наших салезіянскіх дзён моладзі. І скажи мне, ці спадабаліся табе ўвогуле гэтыя дні? Конечно. Щиро кажучи, это, конечно, мое такое первое массовое мероприемство молодежи. Я сама з Гродзенської дієцезії, але, на жаль, так отрималося, що на ДДМ наше ні разу не їздила. Ось тому, це, можна сказати, таке перше для мене мероприємство, і мені вельми все сподобалося. Все чудово організовано. Велике дякую всім організаторам, ви просто невірогодні. Ось. Дякую. А що може таке особливе, що більш запам'яталося? Так, треба трохи подумати. Ось тільки що нам дали думки, такі словка на добрий день. І справді є над чим задуматися. Це така фішечка мені вельми сподобалася. І, звісно, вчорашні воркшопи. І я була в групі, де ми гуляли по старому городі, так добре погуляли, познайомилися. Це може бути така соціальна сторона, а не духовна, але так само як сподобалось. Ну і, звісно, то, що сьогодні більш такий день буде присвячений Богу, бо у нас сьогодні в основному молитва і свята мша з біскупом, то це так само вельми потрібно. Так, дякую. А що ти можеш пожадати усім удільникам СДМ? Всім удільникам, так. Заставайтеся з Богом, розвивайтеся духовно, і все буде у вас добре. Дякую. Дякую вам. Вельми файно, вельми мне тут подобається, вельми подобається атмосфера така, справді сябровська, сімейна. Вельми подобається програма, яку нам підготували наші святари, так само організатори. Все вельми так динамічно, все так до толку, можна сказати. І справді вельми файно тут знаходитися і удільничати в цих днях. Дякую. А що? Яка може особлива подія, яка більш запам'яталася за цих дзьон? Ну, саме ж тут усі такі події, такі грандіозні. Ось, ну, Вечори, може, воркшопи? Ні, ну більше так, напевно, як це сказати, вилучається з усього, так, ну, от, іменно воркшопи, такі теми, актуальні для сучасної молоді, актуальні для удільників гэтых дзён моладзі. І сапраўды вельмі спадабалася тое, што сапраўды прафесіяналы праводзілі гэтыя воркшопы і дзяліліся такімі вельмі добрымі, карыснымі думкамі. Дякую. А що ти можеш пожадати усім удільникам СДМ? Хочу пожадать, шмат чего хочу. На першую чергу хочу пожадать заставаться в этой такой радости, в этой веселости, в своей штодзённости. Так само не гублять тых ласкаў, не гублять того, что яны атрымалі тут. Может, так само не губляць контактаў. Я бачу, ўжо наши удзельнікі пачалі дзяліцца адзін з адным там тымі, як это называется, нікамі у інстаграме. Таму сапраўды жадаю заставацца ў такой еднасці, радасці і дзяліцца гэтым сапраўды з бліжнімі, з тымі, хто там дома застаўся, з тымі, хто не прыехаў. І сапраўды, як это кажуць, зажигаць, по-русски скажу, запаливать, дякую тебе, вот, запаливать свое осяроддзе. Дякую великий за такі здорові кази. Каля ласочка, і ласочка. Вось і скончыліся другія салезіянскія дні моладзі. Гэта было класна, гэта было файна. Вельмі шмат моладзі, увогуле словамі не перадаць. На працягу гэтых 3 дзён з вами працавалі мы, Лизавета і Кірыл. А на жаль, гэта ўсё. Ставьте подобайки, подписывайтесь на наш канал и до побачення. Вы здымалі, як маглі. Спадзяёмся, што вам спадабалася. З Богом! З Богом!